Нядзеля, 25 сакавіка. У эфіры тэлеканала «Віцебск» інфармацыйная праграма «7 дзён». Тыдзень не скончаны, пакуль не падведзены яго вынікі. Гэтым і зоймемся ў бліжэйшую гадзіну. У студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Выкананне мерапрыемстваў падпраграмы садзейнічання занятасці насельніцтва дзяржаўнай праграмы аб сацыяльнай абароне і садзейнічанні занятасці насельніцтва на 2016-2020 гады разглядалася на пасяджэнні Віцебскага аблвыканкама. Пра сітуацыю на рынку працы Юлія Усцінова. Сітуацыя на рынку працы Віцебскай вобласці ў 2017 характарызавалася ростам попыту на працоўную сілу і ростам зваротаў у службу занятасці за садзейнічаннем у працаўладкаванні, зніжэннем колькасці беспрацоўных, якія стаяць на ўліку. Каэфіцыент напружанасці на рынку працы вобласці, колькасць беспрацоўных на адну вакансію, знізіўся з 2 на пачатак мінулага года да 0,8 на пачатак бягучага. У рэгіёне вызначана 15 тэрыторый з напружанай сітуацыяй на рынку працы. Сярэднестатыстычна беспрацоўны мужчына ва ўзросце 44,5 гадоў з прафесійна-тэхнічнай адукацыяй. Звыш 60% вакансій, якія наймальнікі заяўляюць у органы па працы, занятасці і сацыяльнай абароне, гэта рабочыя прафесіі. Найбольш запатрабаваны швачкі, вадзіцелі, вальшчыкі лесу, рабочыя будаўнічых прафесій, повары, прадаўцы, зборшчыкі абутку, токары, электраманцёры. Сярод спецыялістаў і служачых попытам карыстаюцца бухгалтары, інжынеры, медыцынскія сёстры, урачы, выхавацелі. У сельскай мясцовасці запатрабаваны трактарысты, аператары машыннага даення, жывёлаводы, ветурачы, аграномы, фельчары, леснікі. Старшыня Віцебскага аблвыканкама адзначыў, што на прадпрыемствах АПК рэгіёну зараз дэфіцыт кваліфікаваных кадраў. Абнаўляецца машына-трактарны парк, і сельгаспрадпрыемствам патрабуюцца механізатары, якія могуць працаваць на сучаснай тэхніцы. Штогод у вёску размяркоўваюцца выпускнікі профільных каледжаў, але, як правіла, іх адразу пасля заканчэння вучобы прызываюць у армію. Пасля службы маладыя людзі ў аграрны сектар ужо не вяртаюцца. Выходить на президента и просить для этих ребят отсрочку хотя бы на 2 года. Кому будет от этого хуже? Во-первых, он поработает 2 года, отработает. Он уже придет в армию подготовленным бойцом, а не пацаненком, который корки получил и ничего не знает еще. Мікалай Шарснёў адзначыў, што ў вучэбныя планы устаноў адукацыі рэгіёну, якія рыхтуюць спецыялістаў для сельскай гаспадаркі, таксама плануецца ўнесці карэктывы, павялічыць час на практыку. Сёлета будучыя механізатары накіруюцца на практыку ў лепшай гаспадаркі, каб атрымаць добры вопыт. Яшчэ адзін накірунак удасканалення падрыхтоўкі кадраў для АПК – умацаванне матэрыяльна-тэхнічнай базы навучальных устаноў. Пачнецца гэта работа з гарадоцкага каледжа. Каждый завод сегодня должен сделать свой класс. Что не может тракторный завод в колледже создать свой класс? Может. Трактора поставить, тренажеры, стенды. Максимально может. И когда мы подготовим нормально этого, так скажем, студента нашего, и дадим практику хороших предприятий, и там оставим, и дадим хорошую зарплату, вот это наши вопросы. У пасяджэнні аблвыканкама прыняла ўдзел міністр працы і сацыяльнай абароны Ірына Касцевіч. Яна падкрэсліла, што пытанні рынку працы дазволіць вырашыць развіццё малога бізнесу. Будущее за малым бизнесом. Будущее как с точки зрения экономического роста, так и с точки зрения качественного рынка труда – это юридические лица. Создание новых предприятий и оказание им содействия. Это и с точки зрения экономического роста, и, извините, это с точки зрения задела дальнейшего пенсионного обеспечения наших граждан. Задача на год – стварыць у рэгіёне больш за 6,5 тысяч працоўных месцаў. Юлія Усцінова, Леанід Табола, Навіны, Віцебск. Асабістыя прыёмы грамадзян па пытаннях садзейнічання працаўладкаванню прыносяць свой эфект. Такое меркаванне выказала намеснік старшыні Віцебскага гарвыканкама Зінаіда Каралёва. Замест запланаваных 3 гадзін прыём працягваўся больш за 4. Па дапамогу звярнулася каля 30 чалавек, у асноўным некваліфікаваныя рабочыя. Эффект есть. Люди, которые ушли уже к нанимателю на собеседование, я на 99% уверена, что они будут трудоустроены, потому что с каждым руководителем предварительно мною составлена беседа, поэтому так достаточно длительно с каждым человеком, с каждым обратившимся работаем, для того, чтобы, вот как говорится, снимать эту проблему. Сегодня, да, специалисты в отделе кадров свое мнение имеют, да, у руководителя оно свое. Ну, стараемся, чтобы это мнение совпало с законом о содействии занятости. Сёння толькі ў Віцебску ў цэнтры занятасці на ўліку стаяць 1150 беспрацоўных. Вакансій прадстаўлена больш за 1200. У большасці сваёй гэта месцы рабочых на абутковых прадпрыемствах, футравым камбінаце. Дарэчы, акрамя працаўладкавання цэнтр занятасці прапануе і перанавучанне. Адкрыццё новага цэха па вытворчасці мармеладу дазволіць прыватнаму прадпрыемству з Віцебскага раёна адкрыць 20 дадатковых працоўных месцаў. Для аграгарадка ў 2500 жыхароў гэта нямнога, аднак таксама пасадзейнічае занятасці насельніцтва. Акрамя таго, новая прадукцыя экспартаарыентаваная. Попыт на яе ёсць у Расійскай Федэрацыі. Наша здымачная група пабывала ў цэху і паспрабавала салодкую навінку. Это слоники, а так у нас петушок. Стоим, ждем минут 20, пока он засохнет. Потом достаем сахар в ящики на сушку. Такое салодкае жыццё ў кухара Алесі Строгавай апошнія 10 гадоў. Прыватнае прадпрыемства, дзе яна працуе, спецыялізуецца на вырабе ледзянцоў на палачцы. Пачыналі калісьці са звычайных пеўнікаў, а цяпер у асартыментным пераліку 57 найменняў цукровых прысмакаў. У год невялікая фірма ў чатыры дзесяткі супрацоўнікаў вырабляе 200 тонн цукерак. 90% прадукцыі ідзе на экспарт у Расійскую Федэрацыю. Там жа ёсць попыт і на яшчэ адзін ласунак мармелад. Выпуск абсалютна новай для Беларусі прадукцыі зараз толькі спрабуюць наладзіць. Распрацавалі рэцэптуру, закупілі абсталяванне. Пры гэтым большая частка працэсу ручная работа. Конечно, сам вид продукции очень сложный, потому что очень много нюансов. Зависит все от варки. Главный процесс, вот варка идет, варится у нас она в котлах отдельно. Уже как бы здесь берут девочки, они разливают ее в формы. Это если варка нормальная, значит, она и выльется. Конфета хорошо и вынется из формы, и вид ее не потеряется. Самы складаны этап сушка мармеладу. Яна патрабуе асаблівых умоў вентыляцыі і тэмпературы не ніжэй за 30 градусаў. Пад гэта і рыхтуюць новы цех. Мармелад на палочке. То, что не выпускает еще никто в Беларуси. Аналоги только в Китае, в России. Пробуем, пытаемся собственным путем достичь этого. Для этого и создаем новый цех, там будут новые рабочие места. Вот. Причем цех будет, можно будет выпускать что мармелад, так и леденцы. Спрос есть. Да, главное — цена. Вот цену еще считаем, поэтому мы сейчас и пробуем, смотрим, какая будет себестоимость данного вида продукции, стоит ли он вообще нам его выпускать в таких объемах, как мы запланировали. У Віцебскім раёне зрабілі стаўку на прыватны бізнес і не прагадалі. Сёлета за кошт развіцця вытворчасцяў і адкрыцця новых прадпрыемстваў плануюць стварыць не менш за 150 новых працоўных месцаў. За 2017 год при задании 160 рабочих мест было создано в районе 231 рабочее место. Это сюда идет как и частный сектор, так и действующие предприятия, которые уже на действующих производствах работают. Дарэчы, на прыватным прадпрыемстве ў аграгарадку пад Віцебскам працуюць і жыхары абласнога цэнтра. 80% супрацоўнікаў прыязджаюць на салодкую вытворчасць з горада. Вольга Шмаргун, Леанід Табола, навіны, Віцебскі раён. Выпрацаваць сістэмны падыход у навядзенні парадку на зямлі запатрабаваў Мікалай Шарснёў і на сумесным пасяджэнні прэзідыума абласнога савета дэпутатаў і аблвыканкама. Выконваць гэтыя работы разам з мясцовымі дэпутатамі павінны камітэт па ахове навакольнага асяроддзя і прыродных рэсурсаў, землеўпарадкавальная служба, фонд аблмаёмасці. Асаблівую занепакоенасць выклікаюць невыкарыстоўваемыя будынкі. Што нельга прадаць, трэба зносіць, а землю ўводзіць у гаспадарчае выкарыстанне. Акрамя таго, кіраўнік вобласці незадаволены ходам барацьбы з баршчэўнікам Сасноўскага. Когда едешь по дороге, глаза некуда деть, они сами упираются в поле. И, как правило, что ты видишь? Крывую канаву, канал заросший. Понимаешь, что надо расширить, надо углубить, надо уветить, надо 2 метра. Копануть, воду спустить в этот канал, а никому дела нет до этого. А деньги, а мы себе сверлит мозг, а деньги каждый год выделяем. Так почему даже то, где мы видим все на поверхности, мы ничего не делаем? В рамках тех финансов, которые будут позволять по подпрограмме, в рамках тех договоров по сотрудничеству с дорожными службами, землепользователями будем максимально выполнять поставленную вами задачу. Навядзенне парадку на зямлі сёлета набывае асаблівае значэнне. 2018 год аб'яўлены ў краіне годам малой радзімы. І значная роля ў гэтай справе адводзіцца мясцовым дэпутатам, якія павінны аб'яднаць людзей у клопаце аб сваім мястэчку. Кіраўнік рэгіёну звярнуў увагу, што добраўпарадкаванне сельскіх населеных пунктаў на асаблівым кантролі. Яшчэ адну праблему пачалі вырашаць мясцовыя дэпутаты. У Лепелі і Лепельскім раёне яны падтрымалі ініцыятыву аддзела адукацыі і ўвялі бясплатны праезд для школьнікаў. Рашэнне ўступіла ў сілу на гэтым тыдні. Ільготы будуць дзейнічаць з 1 верасня да 30 чэрвеня для навучэнцаў школ, якія пражываюць на тэрыторыі раёна. Ездзіць бясплатна яны змогуць ад месца жыхарства да месца вучобы ці гуртковых заняткаў і назад на прыгарадным і гарадскім пасажырскім транспарце. Пры гэтым права на льготу дае спецыяльная даведка. Мы проанализировали информацию, и картинка получилась следующая, что действительно наши учащиеся нуждаются в подвозе места дополнительного образования детей и молодежи, учреждения культуры, учебно-спортивные учреждения. Среди этих детей достаточно много детей, которые находятся в социально опасном положении, дети из малообеспеченных и многодетных семей. Предоставление таких дополнительных социальных мер поддержки несовершеннолетним учащимся будет способствовать их занятости во внеучебное время, профилактике правонарушений и сохранению стабильной обстановки в молодежной среде. Нагадаем, зусім нядаўна права на бясплатны праезд для школьнікаў увялі таксама ў Аршанскім і Гарадоцкім раёнах. Летась пракурор вобласці Вадзім Сушчынскі ініцыяваў распаўсюдзіць такія льготы на ўвесь рэгіён. Аднак адпаведныя рашэнні прынялі пакуль толькі некалькі раённых саветаў дэпутатаў. У Віцебскай вобласці сёлета плануюць сабраць каля 1,5 мільёна тонн збожжа. За папярэднія гады быў праведзены значны аб'ём работ па вырашэнні праблем аграпрамысловага комплексу рэгіёну. У 2017 годзе набыта каля 1000 трактароў, сельгасмашын, сеялак і іншых агрэгатаў, што дазволіць забяспечыць высокую тэхналагічнасць сельгасвытворчасці. Мы должны в этом году превзойти ситуацию, которая в предыдущие годы владела нами. Нужно победить проблему, нужно подмять эту проблему, качественно отсеяться в оптимальные сроки, получить урожай, рассчитаться по долгам с государством, заложить в закрома, дабы обеспечить животноводство полностью, создать задел для развития животноводства, получить привесы, молоко и в конце-то концов дать людям достойную заработную плату. Гатоўнасць сельскагаспадарчых прадпрыемстваў да вясенніх палявых работ правяраюць тэхнічныя інспектары прафсаюзаў. У Беларусі стартаваў месячнік грамадскага кантролю за выкананнем заканадаўства аб ахове працы. Задача праверыць умовы, у якіх працуюць людзі, прынцыпова ацаніць выяўленыя парушэнні і прыняць меры па іх ліквідацыі. Падрабязней Юлія Усцінава. Праца ідзе поўным ходам у мехмайстэрні аддзялення Бабініча вытворчага кааператыва «Альгоўская». Рыхтуецца да пасяўной машынна-трактарны парк гаспадаркі. Як падрыхтуеш, так і паедзеш, кажа Михаил Булатаў. А ён механізатар дасведчаны, працуе больш за 15 гадоў. Сейчас ремонтирую трактор, коробку. Как выехать, отработать посевную в поле. Без поломок, без всего. Ну, всякое бывает, и ломается. Как подготовишь, так и поедешь. Гатоўнасць да пасяўной кампаніі для тэхнічнай інспекцыі працы Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі вызначаецца не умовамі надвор'я, а створанымі умовамі працы і бяспекі. У паўночным рэгіёне сёння яшчэ ляжыць снег, і працы ў палях пакуль не пачынаюцца. Ёсць час падрыхтаваць тэхніку, забяспечыць работнікаў спецыяльнай вопраткай і абуткам, паклапаціцца пра належныя бытавыя умовы. Сейчас в ремонте находится несколько единиц тракторной техники. В основном, что готово к сеялке. Культиваторы, они уже готовы. Остается культиватор несколько дисков поменять подшипники, и практически она уже готова к выполнению своих задач. Задача прафсаюзных інспектараў праверыць умовы, у якіх працуюць людзі, прынцыпова ацаніць выяўленыя парушэнні і прыняць меры па іх ліквідацыі. Самае галоўнае — бяспека. У рамках месячніка тэхнічныя інспектары асаблівую ўвагу надаюць забеспячэнню работнікаў, занятых на вясенніх палявых работах, годнымі санітарна-бытавымі умовамі, а таксама гарачым харчаваннем. Заключают договора на приготовление пищи. При проведении весенне-полевых работ заключены договора. Я думаю, что никаких сбоев не будет. Места определены. Здесь вот мастерской, комната приема пищи тоже есть оборудована. Вы видели микроволновую печь, и вода есть, подводка, можно и руки помыть. У рамках маніторынгу сельгаспрадпрыемстваў прафсаюзныя інспектары вывучаюць цэлы спектр пытанняў, якія тычацца аховы працы. Гэта і правядзенне інструктажоў, і забеспячэнне перадрэйсавых і паслярэйсавых медыцынскіх аглядаў вадзіцеляў і механізатараў, забеспячэнне медыцынскімі аптэчкамі месцаў працы з пестыцыдамі і мінеральнымі угнаеннямі і многае іншае. Інспектары маюць права спыніць эксплуатацыю машын, трактароў і агрэгатаў, якія не адказваюць патрабаванням бяспекі альбо якія не прайшлі тэхагляд. У Альгоўскім амаль уся тэхніка да пасяўной падрыхтавана. В этом году будем выпускать три шестиметровых посевных агрегата, сеять шлейф техники, ну, сами видели, отремонтирован уже стоит, подготовленный 100% к участию в посевных работах. Трактора энергонасыщенные, ну, осталось там, вот вы сами видели, в мастерской, запчасти как бы уже приобретаются. Сегодня, завтра, тут, я думаю, еще нам до конца недели мы будем на 100% готовы. У Віцебскай вобласці сёлета плануюць сабраць каля 1,5 мільёна тон збожжа. У 2017 годзе набыта каля 1000 трактароў, сельгаспмашын, сеялак і іншых агрэгатаў, што дазволіць забяспечыць высокую тэхналагічнасць сельгаспвытворчасці. Агульная пасяўная плошча сёлета складае 796 тысяч гектараў. Палову з іх плануецца засеяць збожжавымі культурамі. Юлія Усцінова, Марына Раманоўская, Аляксандр Петравецкі. Навіны. Віцебскі раён. У пустуючых будынках у гарадскім пасёлку Балбасава Аршанскага раёна адкрыюць майстэрні. Нерухомасць на аўкцыёне набыў мясцовы індывідуальны прадпрымальнік. У пераліку маёмасці, якая не выкарыстоўваецца і будзе сёлета выстаўлена на таргі, 245 аб'ектаў па ўсёй вобласці. У наступным матэрыяле пра тое, як з лёгкай рукі прыватнага бізнесу кінутыя пабудовы вяртаюцца да жыцця. Імя прадпрымальніка Эльмана Мірзоева ў Віцебскім раёне вядомае амаль кожнаму. Лаўрэат звання «Чалавек года», мецэнат, кіраўнік прыватнага гандлёвага прадпрыемства. Некалькі гадоў таму ён выкупіў пустуючы будынак былой калгаснай канторы ў аграгарадку Акцябрскае. Капітальны рамонт з заменай усіх камунікацый, і праз 2 гады на першым паверсе адкрылася крама. Другі занялі два дзесяткі арандатараў, на трэцім размясціўся офіс кампаніі. Цяпер для пасёлка ў 2500 жыхароў гэта сапраўдны цэнтр жыцця. Я смотрел на здание, надо было работать, надо была хорошая рука. За это взяли это здание. Ну, рассчитывал, тяжело будут. Ну, справили, работаем сегодня. Еще планы есть, как это будем еще строить, будем работать, будем расширяться. Но хочу благодарить руководство района тоже. Они тоже помогли, если где-то какой-то у меня вопрос был, они всегда рядом как-то. Зараз у планах прадпрымальніка пераабсталяваць пабудову пад міні-гатэль і адкрыць тут кафе. Паралельна Эльман прыглядае і яшчэ адзін пустуючы будынак у Віцебскім раёне пад вялікі магазін. Выбірае з дзесятка аб'ектаў, якія сёлета будуць выстаўленыя на таргі. Але ж вярнуцца да жыцця пашчасціць не ўсім пабудовам. Толькі кожная трэцяя знаходзіць новага ўласніка і новае прызначэнне. Прадпрымальнікаў спыняюць не заўсёды доступныя цэны, немалыя выдаткі на рамонт, аддаленасць ад абласнога цэнтра, дзе сканцэнтраваны бізнес. По итогам работы 2017 года у нас было необходимо вовлечь в хозяйственный оборот 17 объектов недвижимости. Путем продажи это 12 объектов. На сегодняшний день по итогам работы за 2017 год у нас с аукциона приобретено 4 объекта. Данные объекты будут использоваться под производство лесных материалов, под оптовую торговлю продуктами питания на районе, а также изделия из дерева декоративные. На этих четырех приобретенных объектов более 20 рабочих мест будет создано. Новыя працоўныя месцы могуць з'явіцца цяпер і ў гарадскім пасёлку Балбасава Аршанскага раёна. Мясцовы прадпрымальнік набыў на аўкцыёне адразу два пустуючыя будынкі былой кухні і бальніцы. Іх спрабавалі прадаць амаль год. Чатыры аўкцыёны аказаліся безвыніковымі. І ўрэшце пабудовы будовы пайшлі з малатка за 20% ад ацэначнага кошту. Гэта амаль 3200 рублёў. В 2018 году на аукционах, организованных фондом Витебского облимущества, с учетом состоявшихся сегодня торгов, продано 14 зданий. Из них 10 зданий коммунальной собственности и 4 республиканской на общую сумму более 64 тысяч рублей. По сравнению с прошлым годом приблизительно на том же уровне идет продажа. То есть спрос довольно ровный. Усяго ў 2018 годзе фонд «Віцебскаабалмаёмасць» плануе прадаць 245 пустуючых будынкаў па ўсёй вобласці. У большасці гэта аб'екты сацыяльнай сферы, былыя сельскія школы, бібліятэкі і ФАПы. Вярнуць іх да жыцця прапануюць прыватнаму бізнесу. А падпісаны не так даўно прэзідэнтам Беларусі дэкрэт нумар 7 аб развіцці прадпрымальніцтва якраз і накіраваны на падтрымку прыватнай ініцыятывы. Вольга Шмаргун, Леанід Табола, навіны, Віцебскі раён. Согласно данным Национального банка, граждане и юридические лица продолжают активно наращивать свои рублевые средства в банках. О состоянии депозитного рынка Беларуси и других финансовых новостях расскажет заместитель начальника Центра розничного бизнеса дирекции Белинвестбанка по Витебской области Сергей Гундерак. Здравствуйте, Сергей. Здравствуйте, Ольга. Банки сегодня в большей степени заинтересованы в привлечении ресурсов в белорусских рублях. Об этом свидетельствует постепенное повышение процентных ставок по вкладам в национальной валюте. Так, средняя процентная ставка по новым долгосрочным вкладам физических лиц в белорусских рублях в феврале выросла до 10,8% годовых. Для сравнения, в январе данная величина составляла 10% годовых. Стоимость краткосрочных депозитов также выросла с 6,6 до 6,8% годовых. К слову, тенденция роста процентных ставок по вкладам в белорусских рублях наблюдается уже несколько последних месяцев. Для тех, кто предпочитает хранить денежные средства в национальной валюте, Белинвестбанк предлагает новый отзывной вклад в белорусских рублях «Бипкоин». Средства размещаются сроком на 3 месяца. Процентная ставка составит от 7 до 8,2% годовых. Условиями предусмотрена возможность досрочного расторжения и пополнения вклада, ежедневная капитализация начисленных процентов, а также беспрецедентно выгодные курсы обмена валют. Ставки по валютным вкладам остаются невысокими. В качестве альтернативы Министерство финансов Республики Беларусь предлагает физическим и юридическим лицам приобрести долгосрочные облигации в иностранной валюте. Ближайший аукцион по продаже дополнительного выпуска валютных гособлигаций состоится 29 марта. Эквайринговая сеть Белинвестбанка стала первой в Беларуси сетью, принимающей карты международной платежной системы JCB. Кстати, картами данной системы пользуются более 105 миллионов человек в 23 странах мира, включая США, Германию, Испанию, Китай. Прием карт JCB стал особо актуальным после открытия безвизового въезда в Беларусь. А теперь о курсах валют. Курс доллара всю уходящую неделю снижался, достигнув в четверг минимального значения за последние 177 дней. По итогам пятничных торгов курс установился на уровне 1 рубль 95 копеек. Несмотря на скачок курса евро в начале недели, к пятнице европейская валюта сдала свои позиции, снизившись до отметки в 2 рубля 40 копеек. Российский рубль – единственная валюта, продемонстрировавшая рост по итогам недели, подорожав до 3 рублей 41 копейки. С вами был Сергей Гундерак и финансовые новости от Белинвестбанка. До новых встреч! Спасибо, Сергей. Это итоговая информационная программа «7 дней», и мы продолжаем. Выкарыстанне тэхналогіі 3D-друку ў дзіцячай кардыяхірургіі, тэст сістэмы да вызначэння адчувальнасці да антыбіётыкаў і настойка верасу. Свае інавацыйныя медыцынскія распрацоўкі прадставілі вучоныя на выставе ў Віцебску. Падчас прэзентацыі яе ўдзельнікі абмеркавалі магчымасці камерцыялізацыі навуковых прапаноў і праектаў. З некаторымі з іх пазнаёмілася наш карэспандэнт Інна Кірыенкава. Віцебскі медыцынскі універсітэт — заканадаўца новых ідэй і праектаў. І зусім не выпадкова, што прэзентацыю апошніх распрацовак у медыцыне вырашылі арганізаваць менавіта тут. Сярод аўтараў заяўленых праектаў і малавядомыя імёны ў навуковым асяроддзі. Так, дацэнт кафедры фармакагназіі Аксана Верамчук дэманструе настойку верасу звычайнага для лячэння запаленчых захворванняў суставаў. Аўтар распрацоўкі пераканана, прэпарат добра зарэкамендуе сябе на фармацэўтычным рынку. Научные исследования проводились только в рамках изучения химического состава данного растения и некоторых фармакологических свойств. Мы же доказали противовоспалительную активность, которым обладает данное растение, ну и разработали технологию получения, ну, на наш взгляд, наиболее простого лекарственного средства, которое можно на сегодняшний день получить, это настойка. Вучоныя Брэсцкага навукова-тэхнічнага парка прадставілі інфармацыйную сістэму «Адзіны рэгістр донараў Брэсцкай вобласці», над стварэннем якой плённа працавалі 4 гады. Пілотны праект запусцілі ў сябе ў рэгіёне і, як аказалася, гэта зручна, эканомна і, галоўнае, бяспечна. Сегодня мы готовы на всю республику его предложить, чтобы автоматизировать, и вся республика была в единой системе. Это будет удобно, это логистика, это та же безопасность, потому что какие-то аварии, катастрофы и локальные, и туда нужно понять, что нужно какой-то объем предоставить. То есть это все будет видно и будет работать, и позволит сохранить жизни граждан. А вучоныя Рэспубліканскага навукова-практычнага цэнтра дзіцячай хірургіі сталі наватарамі ў сферы выкарыстання 3D-тэхналогій. З яе дапамогай яны дыягнастуюць самыя складаныя прыроджаныя парокі сэрца і паспяхова праводзяць падобныя аперацыі ў дзяцей любых узростаў. До операции мы распечатываем эту модель и используем ее для предоперационной подготовки. То есть мы, как хирурги, перед операцией видим все структуры, все взаимоотношения и расположение органов, что позволяет нам снизить время оперативного вмешательства, снизить послеоперационное осложнение, и позволяет нам успешно лечить детей. Сярод інавацыйных распрацовак і дыягнастычныя тэст-сістэмы для вызначэння адчувальнасці да антыбіётыкаў, і метад падбору лекавых сродкаў і іх дазіровак на аснове генетычнага аналізу ДНК чалавека, і выкарыстання тэкстыльных матэрыялаў. Кожны праект заслугоўвае права на жыццё. Застаецца толькі адшукаць інвестара-вытворцу, які змог бы рэалізаваць задуманае і данесці распрацоўку да спажыўца. Інна Кірыенкава, Леанід Табола, навіны Віцебск. Передовое оборудование по диагностике и проведению операций, лучшие офтальмологи, высокое качество медицинских услуг и искренняя забота о каждом пациенте. Именно так стремится работать витебский филиал клиники «Новое зрение». Как создать первоклассный медицинский сервис — в следующем материале. В Витебском филиале медицинского центра «Новое зрение» проводят полную диагностику, лазерную коррекцию при лечении близорукости, дальнозоркости и астигматизма. Лечат катаракту, глаукому и многие другие глазные болезни. Клиника предлагает жителям региона только передовые методы диагностики и лечения. Из новинок – оптическая когерентная томография и лазер последнего поколения. Лазер последнего поколения, самый новый и совершенный в Республике Беларусь. К лазеру прилагается большой комплекс диагностического оборудования, который напрямую связан с сервером, с лазером, и поэтому уже повышается и точность диагностического обследования, поскольку оборудование тоже новейшее для Республики Беларусь, и точность выполняемого лечения, и, соответственно, можно будет говорить о более качественном, быстром и комфортном восстановлении наших пациентов после лазерных коррекций. Всем пациентам, которые идут на лазерную коррекцию, мы проводим полную компьютерную диагностику. И благодаря этому топографу выявляем самую скрытую, самую сложную патологию роговицы. Окулайзер позволяет делать около 50 снимков в реальном времени. Глубоко исследовать сетчатку глаза на клеточном уровне позволяет оптическая когерентная томография. С помощью этого оборудования офтальмологи получают точные сведения о состоянии глаза, о толщине зрительного нерва. Аппарат создает 3D-модель сетчатки с многократным увеличением, то есть можно рассмотреть все ее слои и увидеть даже незначительные дефекты. При помощи оптической когерентной томографии на ранних стадиях выявляют глаукому, возрастную дегенерацию сетчатки и ряд других заболеваний, которые приводят к необратимой слепоте. Он нам показывает фактически гистологический срез, то есть он нам показывает, как лежат клетки сетчатки. Увеличение просто, я не знаю, там сотни, в тысячи раз. Аппарат настолько умный, сам разговаривает с пациентом, вот, буквально там 3 минуты, исследование готово, распечатываются Результаты исследований, очень красочные картинки, очень все понятно. Каждый пациент клиники «Новое зрение» проходит полную диагностику глаз на современном оборудовании. Также здесь создан кабинет детского приема. Главная задача врачей клиники – помочь своим пациентам сохранить зрение. Поэтому обращаться за помощью и консультацией рекомендуют как можно раньше. Ведь это повышает шансы сохранить или полностью восстановить зрение. Помимо того, что мы готовим пациентов на лазерную коррекцию, этот окулазер и тополазер позволяют нам диагностировать самую сложную патологию, такую как кератоконус, врожденные аномалии, диагностировать самые сложные осложнения после травм. Ну, грубо говоря, ни одна патология от нас не уйдет, не останется незамеченным. В марте клиника объявила акцию «Новое зрение против глаукомы». Весь месяц любой желающий может обратиться в клинику и бесплатно измерить глазное давление. Записаться на обследование и прием можно по телефону 48 88 63 или обратившись непосредственно в клинику по адресу улица Ленина, 3Б. Юлия Локтева, Олег Черняк, новости Витебск. На гэтым тыдні ўспаміналі трагедыю 75-гадовай даўніны, якая адбылася ў беларускай хатыні. 22 сакавіка 1943 года мірная беларуская вёска, якая налічвала 26 двароў, была поўнасцю спалена фашыстамі. Загінулі 149 чалавек, з іх 75 дзеці. Самому малодшаму было ўсяго паўтара месяцы. Да 75-годдзя хатынскай трагедыі Віцебскі абласны музей Міная Шмырова арганізаваў урокі памяці і смутку для навучэнцаў школ. Школьнікам дэманструюць дакументальныя кадры з моманту адкрыцця мемарыялу, на якіх гучыць выступленне Іосіфа Камінскага, адзінага жыхара, які выжыў падчас трагедыі. Лёс хатыні на тэрыторыі Віцебскай вобласці паўтарылі 108 вёсак, якія так і не былі адноўлены. Да тэматыкі спаленых вёсак гісторыкі і даследчыкі звярнуліся на пачатку 2000-х гадоў, сталі глыбока вывучаць гэтыя малавядомыя старонкі гісторыі Вялікай Айчыннай войны. Действует сейчас проект по повышению статусов жителей, которые спаслись в сожженных деревнях. Параллельно с этим идет работа по составлению списков, уточненных списков по количеству сожженных деревень на территории всей Белоруссии. И сейчас в интернете действует база, созданная на основе этих работ и исследований по сожженным деревням, в которой может любой желающий посмотреть по областям, по районам на территории Витебского района, которая берет сегодняшние границы. Опять же повторю, что это входит довоенный Сурожский, Городовский район, то за годы войны всего было уничтожено 501 деревня. То есть здесь берется все и вместе с жителями, частично или без них. Всего же по Витебской области, можно сказать, повторили судьбу Хатыни, это 108 деревень, которые были уничтожены вместе полностью с населением, и в послевоенное время они не были восстановлены. То есть это, можно сказать, сестры Хатыни, которые также можно назвать и Дальву, Шуневка наша, вот на территории Витебской области. Это вот те деревни, которые постигла судьба Хатыни. Да 75-годдзя хатынскай трагедыі ва ўсіх рэгіёнах Віцебскай вобласці ладзіліся вечарыны памяці, сустрэчы з удзельнікамі і вязнямі вайны, гісторыкамі і краязнаўцамі, прэзентацыі кніг успамінаў дзяцей вайны. Паўтара гады абмежавання волі і прымусовае лячэнне ад алкагалізму за забойства сабакі і збыт чужой завушніцы. Такі прысуд вынес суд Першамайскага района 36-гадовай жанчыне, якая скінула шчаня з 8-га паверха сваёй кватэры на вачах у 11-гадовай дачкі. Жанчыну абвінавачвалі ў жорсткім абыходжанні з жывёлай, што пацягнула за сабой яе гібель, а таксама інкрымінавалі набыццё альбо збыт матэрыяльных каштоўнасцяў, набытых зламысным шляхам. Обвиняемый по совокупности преступлений назначено наказание в виде ограничения свободы без направления в исправительное учреждение открытого типа сроком на 1 год 6 месяцев. Также к ней на основании статьи 107 Уголовного кодекса Республики Беларусь применено принудительное лечение от хронического алкоголизма. Прыгавор пакуль не ўступіў у законную сілу. Дачку ў жанчыны забралі, зараз яе выхоўваюць родныя. Віцебскія мытнікі прадухілілі ўвоз на тэрыторыю Беларусі звыш 4 тонн рыбнай і мясной прадукцыі без суправаджальных дакументаў. У Лёзненскім раёне затрымалі аўтамабіль, у грузавым адсеку якога перавозілі свежамарожаную і вэнджаную рыбу, морапрадукты і мясныя паўфабрыкаты. Неабходных ветэрынарных сертыфікатаў на тавар і дакументаў, якія б пацвярджалі яго якасць і бяспеку для спажыўца, у перавозчыка не было. Стоимость продукции составила более 12,5 тысяч белорусских рублей. В Витебской таможне начат административный процесс в соответствии с частью 4 статьи 12.17 Кодекса об административных правонарушениях Республики Беларусь, по окончании которого ветеринарной службой принято решение о возврате товара отправителю. Следует отметить, что при перемещении через государственную границу товара, подлежащего ветеринарному или фитосанитарному контролю, у перевозчика обязаны быть при себе документы на товар, подтверждающие его качество и безопасность для потребителя. З пачатку года віцебскія мытнікі спынілі 23 спробы незаконнага ўвозу ў Беларусь плодагародніннай і мясной прадукцыі агульнай вагой каля 450 тонн. Через неделю 1 апреля Витебская таможня отмечает юбилей – 25 лет со дня образования. И сегодня в студии программы «7 дней» заместитель начальника Витебской таможни Сергей Викторович Парфенов, который курирует вопросы правоохранительной деятельности и противодействия потоку контрабанды. Здравствуйте. Здравствуйте, Ольга. Сергей Викторович, Витебская таможня – единственная таможня в Беларуси, которая работает на границе сразу с тремя странами – Россией, Латвией и Литвой. После вступления в силу таможенного кодекса таможенные операции перенесены на внешние границы ЕАЭС, и, соответственно, на пункты пропуска на белорусско-латвийской границе легла дополнительная нагрузка. Как с ней справляются наши таможенники? Ольга, на сегодняшний момент я с уверенностью могу сказать, что должностные лица Витебской таможни, которые несут службу именно в республиканских пунктах таможенного оформления, то есть в частности наши Урбаны и Бегосова, они достойно выполняют свои функции, значит, проводят формы контроля профессионально, вот, и что позволяет нам добиться определенных успехов и при временных показателях выпуска товаров, и оформления транзитных деклараций. Поэтому на сегодняшний день это профессионалы, на сегодняшний день это дана оценка и Государственным таможенным комитетом, сотрудникам Витебской таможни о том, что каких-то нареканий, критических замечаний к работе нет, и поставленные задачи выполняются качественно и в установленные сроки. В связи с введением России ответных мер на экономические санкции остро встает вопрос перемещения санкционных товаров. Как наши таможенники работают по выявлению незаконных поставок и что потом происходит вот с этими сырами и яблоками из Европы? На сегодняшний день одним из направлений деятельности правоохранительных подразделений таможен, как в системе, так и Витебской таможни, уделяется большое внимание именно перемещению, незаконному перемещению через территорию Республики Беларусь в Российскую Федерацию вот этих вот санкционных товаров. На сегодняшний день предпринимаются меры реагирования и во взаимодействии с иными правоохранительными органами, что несет определенный результат в данном направлении. Так, буквально за январь-февраль текущего года задержано около 9 большегрузных транспортных средств с плодоовощной продукцией. Значит, выявлены организаторы, участники этого противоправных действий, составляются протоколы о административных правонарушениях и направляются в суд на рассмотрение. Поэтому работа в этом направлении ведется и будет вестись в связи с определенными договоренностями двух государств по недопущению ввоза вот этих санкционных товаров в Российскую Федерацию. А что происходит дальше с товарами? Товары задерживаются, начинается административный процесс, а уже потом по решению суда, скажем так, принимается решение в отношении вот этих товаров. Ну, транзитная привлекательность региона растет. Растут ли криминальные риски и что сейчас в фаворе у контрабандистов? На сегодняшний момент, с учетом того, что товаропоток через нашу зону ответственности таможни, через РПТО, значительно вырос, транзитная привлекательность выросла где-то примерно на 18%. Вот. Возникают риски. Это и ряд недоставок товаров, которые идут через территорию Республики Беларусь в иные страны ЕАЭС, вот, и вовлекаются в экономический оборот без уплаты таможенных платежей. На это приходится реагировать, так как в данных криминальных схемах участвуют и граждане Республики Беларусь, и перевозчики, и организаторы, которые проживают непосредственно в Республике Беларусь. На сегодняшний день порядка, наверное, 50% выявлено больше уголовных преступлений в данном направлении. Если в прошлом году было выявлено за 2 месяца 2 уголовных преступления, то на сегодняшний день это уже 5. Сергей Викторович, но сейчас в соцсетях активно обсуждается история, которая произошла в Литве с гражданкой Беларуси, когда ее таможенники очень тщательно, даже при помощи эндоскопа, осмотрели. Как вы считаете, вот имеют право таможенные службы так глубоко копать? И как наши стражи порядка выходят, стражи границ выходят из таких конфликтных ситуаций? Вы знаете, я не буду комментировать действия коллег Литовской Республики. На сегодняшний день я с уверенностью могу сказать, что для проведения такого комплекса, скажем, проверочных мероприятий в отношении лица гражданина, какой бы страны он ни был, должны быть поводы и основания, которые значимы и которые приведут, ну, наверное, к какому-то результату. И на сегодняшний день, что если говорить о таможенной службе Республики Беларусь в целом и о Витебской таможне, да, когда есть основания и поводы, при перемещении отдельных граждан категории есть определенные риски и необходимо провести комплекс вот этих проверочных мероприятий, то они обязательно должны проводиться и должны проводиться в рамках правового поля. Спасибо, Сергей Викторович. Еще раз в канун вашего юбилея поздравляем Витебскую таможню с 25-летием. Спасибо, Ольга. От лица Витебской таможни позвольте вам также вручить вот такую вот благодарность редакции телерадиокомпании «Витебск» за то, что вы на сегодняшний день, скажем так, тесно сотрудничаете с Витебской таможней, освещаете нашу жизнь, наши достижения, вот, и вручить вам вот такую вот благодарность. Спасибо огромное. Это итоговая информационная программа «7 дней», и мы продолжаем. Рэгіянальны адборачны тур конкурсу прафесійнага майстэрства WorldSkills Belarus 2018 завяршыўся ў Віцебску. У прафесійнай алімпіядзе, як яшчэ называюць гэтыя спаборніцтвы, прынялі ўдзел прадстаўнікі 34 навучальных устаноў вобласці. Лепшых выбіралі ў 14 кампетэнцыях. Пераможцы прадставяць вобласць у рэспубліканскім конкурсе і атрымаюць шанец паехаць на міжнародны чэмпіянат. Наша здымачная група ацаніла ўменне без 5 хвілін прафесіяналаў. Да сусветнай асацыяцыі WorldSkills International Беларусь далучылася ў 2014-м. І цяпер колькасць кампетэнцый і ўдзельнікаў конкурсу расце штогод. А стандарты беларускай прафесійнай адукацыі арыентуюцца на міжнародныя. Сёлета ў 14 кампетэнцыях некалькі дзесяткаў удзельнікаў. Умова ўсяго адна – узрост не старэйшы за 22 гады. У індустрыяльна-тэхналагічным каледжы спаборнічаюць пекары. Разам з мукой і яйкамі ў цеста замешана старанне і хваляванне. Але на смак сдобы гэта ніяк не ўплывае. Начинки использовали разные, вишневую, маковую. Также у нас была начинка из сухофруктов с орехами, тоже очень вкусная. И была булочка без начинки. Было очень волнительно, когда мы ставили в расстойку наши заготовки уже, и ты постоянно бегаешь, как бы не успеваешь, тебе нужно за всем следить, самостоятельно все, и очень так, знаете, страшно. Пробу з усёй выпечкі здымаюць эксперты, гэта выкладчыкі і тэхнолагі прадпрыемстваў. Узровень канкурсантаў ацэньваюць як высокі. Выправіць некалькі памылак і можна хоць заўтра працаваць па-даросламу. Мы сегодня уже попробовали все. Выделить конкретно по вкусу, естественно, сложно в том плане, что они постарались. Вкус хороший. Где-то есть какие-то небольшие огрехи. Вот из-за этих небольших огрехов кто-то проиграет, а кто-то выиграет. Пераможцаў выбіраюць і сярод будучых цырульнікаў. Майстры грэбня і нажніц у першы конкурсны дзень працавалі над мужчынскай стрыжкай. У другі стваралі прычоску нявесты. Праўда, сапраўдных мадэляў удзельніцам конкурсу не даверылі. Уменне адточваюць на манекенах. Здесь шпилек на самом деле не так много, и со временем, чем чаще делаешь, тем меньше всего используется, тем руку набиваешь, и все это проще делается. С 5 конкурсанток эксперты ў выніку абяруць адну па суме балаў і якасці прафесійных навыкаў. Пры гэтым увагу звяртаюць на кожную дробязь. Но вот здесь локон не удался. Он сделан именно ломаной линией, потому что это четко читается локон, это закругленная форма, которая у всех остальных работ присутствует. Здесь это было основным критерием для того, чтобы снизить общий балл оценки. Конкурс прафесійнага майстэрства WorldSkills – гэта абмен вопытам і магчымасць адшліфаваць уменні і навыкі. Маладыя спецыялісты, якія прайшлі праз такую школу, будуць канкурэнтаздольнымі і запатрабаванымі на рынку працы. Конечно же, уровень стандартов мы своих начинаем повышать. И это из года в год, с 2014 года, участвуя уже несколько раз в мировых чемпионатах, мы, естественно, повышаем свой уровень профессионального мастерства, смотрим, как другие повышают уровень, и есть к чему стремиться. Пераможцы абласнога этапу прадставяць вобласць на рэспубліканскім конкурсе прафесійнага майстэрства WorldSkills Беларусь 2018. Ён пройдзе ў Мінску 22 мая. Вольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Віцебск. Свой высокі прафесіяналізм і лепшыя чалавечыя якасці ўжо не на конкурсе, а ў жыцці паказваюць уладальніцы ганаровага звання «Жанчына года 2017». Імі сталі 40 беларусак, сярод іх 6 прадстаўніц Віцебскай вобласці. Беларускі саюз жанчын падвёў вынікі мінулага года і вызначыў пераможцаў у некалькіх намінацыях. Зараз іх віншуюць у працоўных калектывах, выказваюць словы падзякі і павагі. З гераінямі ўрачыстасцяў сустрэлася наш карэспандэнт Інна Кірыенкава. Усімі любімую і паважаную Вольгу Аркадзьеўну спяшаюцца павіншаваць яе калегі, і яна прызнана лепшай у намінацыі «Духоўнасць і культура». Спасибо, ребята, огромное. Я хочу сказать, что эта награда, я сегодня не боюсь повториться, потому что эти слова уже произносила, это труд нашего большого коллектива. Вольга Сырадуева больш за 20 гадоў працуе ў Віцебскім медуніверсітэце. З іх 15 на пасадзе прарэктара па выхаваўчай і ідэалагічнай рабоце. Са сваімі любімымі студэнтамі яна ўсе 24 гадзіны ў суткі. Ім заўсёды ёсць пра што пагаварыць, абмеркаваць. І такі дыялог толькі ў радасць і, галоўнае, на карысць. Міласэрнасць, спачуванне і чуласць. Без гэтага не можа адбыцца ўрач. Таму ва універсітэце актыўна развіваюць валанцёрскі рух, наладжана супрацоўніцтва з праваслаўнай царквой. Процесс воспитания, формирования духовности, нравственности, патриотизма происходит 24 часа в сутки. Это от начала занятий и до того момента, когда студент ложится спать. Это через те многочисленные мероприятия культурно-массовые, по духовному воспитанию, по нравственному воспитанию, по спортивному совершенствованию, по здоровому образу жизни, которые проводятся в нашем вузе. Пра такіх, як Алена Леанович, гавораць: урач ад Бога. Гэта яе вопыт і прафесіяналізм ратуюць жыцці маленькіх пацыентаў. І зусім не выпадкова ў намінацыі «Ратуючы жыцці» гэтая абаяльная і чулая жанчына атрымала высокую ўзнагароду і прызнанне на рэспубліканскім узроўні. Дзякуючы выкарыстанню высокіх тэхналогій у медыцыне, агульным намаганням усяго калектыву Віцебскага абласнога клінічнага радзільнага дома удаецца рабіць нават немагчымае. Тут жанчынам з рознымі паталогіямі дораць шчасце мацярынства. І, як заўважае Алена Геннадзьеўна, парадавацца за іх – гэта шчасце ўдвая. В прошлом году у нас родилось двое деток с критически низкой массой тела, это 800 грамм, которые были успешно получили первый этап лечения на этапе роддома, потом были переведены в детскую областную клиническую больницу. И нам очень приятно, что наша мама накануне Нового года пришли с фотографиями своих малышей, они уже успешно выписаны из детской областной клинической больницы, уже находятся дома, находятся исключительно на грудном вскармливании, нормально развиваются, и все у них хорошо. А ў намінацыі «Жанчына ў навуцы» пераможцам стала вучоны Валянціна Багатырова. Доктар эканамічных навук, яна стала прафесарам у 38 гадоў. Зараз плённа працуе першым прарэктарам Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Машэрава. Дзякуючы зладжанай універсітэцкай камандзе аднадумцаў, Валянціне Васільеўне з лёгкасцю пакараюцца міжнародныя праекты, якія маюць важнае сацыяльнае значэнне. Сярод іх музей маці ў Віцебску, працу над якім супрацоўнікі універсітэта вялі на працягу усяго мінулага года. В Витебске будет организован этот музей. И Витебский государственный университет разрабатывает концепцию этого музея. Как концепцию содержательного плана, так и концепцию дизайнерского плана. И опять-таки такое участие в проекте открытия музея матери свидетельствует о том, что наш университет обладает достаточно серьезным потенциалом. Сярод прадстаўніц вобласці, хто ўдастойны звання «Жанчына года Беларусі», таксама дырэктар прадстаўніцтва Белдзяржстраху па Наваполацку Алена Фурс, старшыня парафіянаўскага сельсавета Докшыцкага раёна Галіна Азарэвіч, а ў намінацыі «Мацярынская слава» пераможцай стала Лідзія Раманенка. Для ўсіх гэтых жанчын прызнанне іх заслуг чарговая прыступка да новых вяршынь, перамог і дасягненняў. Інна Кірыенкава, Александр Прыстаўка і Станіслаў Дудзін. Навіны Віцебск. У Беларусі паўсюдна трэба ствараць максімальна спрыяльныя умовы для развіцця масавага спорту. Пра гэта заявіў нядаўна прызначаны міністр спорту і турызму Сяргей Кавальчук падчас сустрэчы са спартыўнай грамадскасцю Віцебскай вобласці. Яшчэ адной з відавочных праблем, на якіх завастрыў увагу міністр, адсутнасць у райцэнтрах спецыялістаў, якія павінны займацца праблемамі спорту, акумуляваць ідэі і вылучаць ініцыятывы. Тэму працягне Сяргей Місурагін. Паўночны рэгіён Беларусі для першай рабочай паездкі новы міністр спорту і турызму Сяргей Кавальчук выбраў не выпадкова. Спартсмены Віцебскай вобласці заўсёды традыцыйна моцна выступалі ў лыжных гонках, але зараз вынік поўнасцю адсутнічае. Аналагічная сітуацыя назіраецца і з біятлонам. Дзяржава ўкладвае вялікія сродкі ў развіццё матэрыяльна-тэхнічнай базы і падрыхтоўку атлетаў, а чаканага выніку няма. Трэба знайсці корань праблем і выправіць сітуацыю, падкрэсліў міністр. Результата где-то нету, где-то кто-то не дорабатывает. Поэтому будем смотреть, вникать, разбираться вместе. Задача стоит не критиковать, а сесть вместе и найти причины, потом выстроить систему, подкорректировать, чтобы она давала результат, чтобы она правильно работала. Галоўнай задачай спартыўнай галіны на сучасным этапе Сяргей Кавальчук бачыць у тым, каб наладзіць дакладную сістэму пошуку і падрыхтоўкі спартсменаў ад школы да нацыянальнай зборнай. І пачаць эксперымент плануецца на Віцебшчыне, дзе ўсе, пачынаючы з кіраўніцтва рэгіёну і спецыялістаў на месцах, па жыцці і духу з'яўляюцца спартсменамі. Выстроить вот эту вертикаль снизу вверх, чтобы, начиная от ребенка в школе и заканчивая членом национальной сборной, мы четко понимали, как оно все выстраивается, как оно идет. И я думаю, что это удачный вариант, именно чтобы на Витебской области нам этот эксперимент начать вот отсюда и смотреть уже на перспективу Пекинской олимпиады. Яшчэ адной важнай задачай, на думку міністра, з'яўляецца стварэнне ў краіне аптымальных умоў для заняткаў людзей спортам. І тут ёсць адна відавочная праблема – адсутнасць у райцэнтрах спецыялістаў, якія павінны займацца праблемамі спорту. В районных центрах у нас нету даже специалистов, которые должны заниматься, которые должны инициировать, которые должны сподвигать, которые должны вникать вот в эти все проблемы. Поэтому надо выстроить четко систему управления, надо создать людям условия для занятия спортом. И я думаю, у нас люди такие, что пойдут на спорт. Падчас рабочай паездкі на Віцебшчыну міністр азнаёміўся з матэрыяльна-тэхнічнай базай і умовамі заняткаў у Віцебскім вучылішчы алімпійскага рэзерву і абласным цэнтры па зімовых відах спорту. Сяргей Місурагін, Леанід Табола, навіны, Віцебск. Міністр спорту і турызму Сяргей Кавальчук сваю пазіцыю выказаў. Цяпер трэба яе рэалізаваць на месцах. Між тым, спартыўная віхура ў краіне не замірае ні на імгненне. І мой калега Сяргей Місурагін гатовы падзяліцца анонсам падзей наступнага тыдня. Момант истины для волейбольнага клуба Маркава ДТУ. Паядынкі з лідарамі чэмпіянату для баскетбалістаў і гандбалістак. Баксёрскі турнір, спаборніцтвы шорт-тракістаў, а таксама шахматна-шашачнае спаборніцтвы. Спартыўная афіша прапануе балельшчыкам відовішча на любы густ. Што, дзе і калі, зараз раскажу. 31 сакавіка валейбольны клуб Маркава ДТУ згуляе рашаючы паядынак паўфінальнага этапу спаборніцтву. У Салігорску нашы землякі памерацца сіламі з гродзенскім легіёнам. Перамога дасць магчымасць падапечным Міхайла Ханіка пазмагацца за бронзавыя медалі розыгрышу. Паражэнне гэта магчымасць згуляць у суцяшальным турніры за пятае месца. Тым часам баскетбольны клуб «Рубон» 27 сакавіка чакае ў госці сталічныя «Цмокі» Мінск. Мінчане захоўваюць лідарства ў чэмпіянаце. У чатырох папярэдніх паядынках госці нязменна перамагалі віцеблян. А 30 сакавіка падапечныя Руслана Байдакова адправяцца ў Мінск, дзе згуляюцца сталічным імпульсам. Тут статыстыка асабістых сустрэч на баку нашых землякоў. І ў працяг тэмы на гэтым тыдні ў Брэсце і Гомелі пройдуць Алімпійскія дні моладзі Рэспублікі Беларусь па баскетболе. Дзяўчынкі аспрэчаць лідарства на берагах заходняга Буга, юнакі памерацца сіламі на берагах Сожа. 31 сакавіка гандбольны клуб «Віцябчанка» дома прыме таксама лідара чэмпіянату сталічны БНТУ «Белаз». Паядынкі паміж саперніцамі праходзяць у шчыльнай барацьбе. На жаль, заўсёды перамагаюць мінчанкі з розніцай у некалькі мячоў. Трэба падтрымаць каманду і, магчыма, убачыць, як нашы дзяўчынкі змогуць спыніць чаргу паражэнняў ад лідара. А зараз да іншых тэм. У адны і тыя ж тэрміны з 24 сакавіка стартуюць два першынства Беларусі па шахматах і шашках. Прыхільнікі КАІСы свой турнір правядуць у Оршы, а шашысты разыграюць карону пераможцы ў Гомелі. 30 сакавіка ў Мінску будуць ладзіцца Алімпійскія дні моладзі Беларусі па шорт-трэку. Напярэдадні ў Віцебску прайшлі абласныя старты, дзе трэнер Трэнерскі састаў нашай каманды сфарміраваў баяздольны калектыў, які можа змагацца за медалі ва ўсіх відах праграмы. І завяршыў спартыўны анонс стартам, які прыме Віцебск. 29 сакавіка тут будзе ладзіцца адкрыты абласны турнір па боксе памяці воінаў-інтэрнацыяналістаў. Плануецца, што ў спаборніцтвах выступяць майстры скураной пальчаткі з блізкага і далёкага замежжа. Сяргей Місурагін, навіны, Віцебск. А зараз навіны ад гульні «Удача в придачу» з Еўраопт. Самы час назваць імёны шчасліўчыкаў і ўладальнікаў грашовых прызоў. Победителем 60-го тура игры «Удача в придачу», призы которого были разыграны 20 марта в столичном Е-Сити в прямом эфире телеканала ОНТ, этот март запомнится не холодами и снегом, а жаркими эмоциями от победы. Ее в юбилейном туре приносили игровые коды, полученные за покупки с 12 по 18 марта в магазинах Евроопт, Брусничка, онлайн-гипермаркетах Е-доставка и Гипермолл. Дважды повезло жителям города Буда-Кошелева, что в Гомельской области. Пенсионерка Людмила Селивейстрова выиграла квартиру в Минске, а парикмахер Екатерина Карпова – автомобиль. Кстати, это первый случай в истории игры, когда покупателям из небольшого населенного пункта в одном туре достались сразу два суперприза. Также стильные внедорожники Hyundai Creta будут радовать студентку Викторию Боровик из города Лиды Гродненской области и оператора котельной Антона Рабушка из агрогородка Олехновичи Минской области. В четверг, 22 марта, ключи и документы от главных призов были вручены в Минске счастливым победителем. В этот вторник удача заглянула и в наш регион. В 60-м туре игры были также разыграны 200 призов по 500 рублей. В числе счастливчиков оказались 23 жителя Витебщины. Уже в среду, 21 марта, в гипермаркете Евроопт Билева на Московском проспекте 130 встречали победителей из нашего региона. Зовут меня Титовец Алина Олеговна. Работаю торговым представителем. Зайцева Валентина Афанасьевна, город Новополоцк, пенсионер. Бабашинский Александр Станиславович, сейчас я на пенсии. Козловская Татьяна Павловна, работаю в УП ЖКХ Шумилинского района контролером. Перчик Михаил, работаю коммерческим директором ООО «Белка-центр». Стрельчук Вадим, работаю в городе Витебск, УПТК Витебск облгорстрой. Меня зовут Беляй Надежда Леонидовна, я преподаю в Полоцком государственном химико-технологическом колледже. Субач Наталья Петровна, работаю тоже продавцом. Меня зовут Дроздова Жанна, работаю в Полоцкой центральной городская больница врачом. Каминский Алексей, ПУ «Витебсгаз». Я Селецова Лариса Петровна, работаю доктором в больнице скорой помощи. Я Ловицкая Ольга Васильевна, пенсионерка. Защенкова Аня, работаю лаборантом химического анализа. Когда Оксана Петровна, работаю продавцом. Тихонов Владимир Васильевич, водитель. Чернявский Кирилл Андреевич, работаю в Следственном комитете. Руденко Виктор Алексеевич. Работаю на биофабрике. Всего за время проведения игры «Удача в придачу» жители Витебска и Витебской области уже выиграли 3 квартиры в Минске, 22 автомобиля, 39 путевок на двоих на лучшие курорты мира и почти 160 тысяч денежных призов. А в целом с февраля 2016 года в игре «Удача в придачу» разыграно 40 квартир в Минске, 161 автомобиль, 320 путевок на двоих на лучшие курорты мира и еще более 1 400 000 других призов. Призовой фонд игры за это время составил почти $15 миллионов. Такая масштабная акция стала возможной благодаря тому, что игра проводится совместно с поставщиками товаров удачи. Именно финансовая поддержка со стороны партнеров позволяет разыгрывать тысячи призов в каждом туре игры «Удача в придачу». Такое сотрудничество выгодно всем. Поставщики увеличивают собственный товарооборот. Евроопт получает возможность и дальше радовать своих покупателей игрой «Удача в придачу». А жители самых разных городов и деревень нашей страны могут каждую неделю благодаря своим обычным покупкам выигрывать деньги, автомобили и квартиру в Минске. Следующее рандеву с фортуной назначено на 27 марта. На кону в 61-м туре игры «Удача в придачу» квартира в Минске, 3 автомобиля Hyundai Creta и еще более 50 тысяч других призов. Ну что, Витебщина, вы готовы вновь пополнять ряды победителей? Тогда все в Евроопт! И не забудьте захватить товар удачи! Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся праз тыдзень на тэлеканале «Віцебск». Усяго добрага!